Нават такі факт, што за незаконнае паляванне парушальнікам пагражае штраф да 300 базавых велічынь і можа наступіць крымінальная адказнасць, не спыняе людзей, якія выходзяць за незаконнай здабычай. Два такія выпадкі ў Івацевіцкім і Ганцавіцкім раёнах выкрылі супрацоўнікі інспекцыі. Так, в Ивацевском районе был заснят факт транспортировки незаконно добытой самца косули двумя местными жителями. В результате дальнейших оперативных следственных мероприятий было изъято одно незаконно хранящееся ружье. И ружье, которое было зарегистрировано, одного из охотников, из которого был и совершен выстрел по самцу косулі. Толькі за першае паўгоддзе гэтага года следчыя ўзбудзілі 11 крымінальных спраў па розных фактах парушэнняў і незаконнага палявання. Хаця для большасці людзей, прыватнасці рыбаловаў-аматараў, галоўнае не здабыча, а прыемнае баўленне вольнага часу і адпачынак на прыродзе. І улоў не галоўнае. Рыбалка для меня это как хобби. Приезжаешь, отдыхаешь с душой. Тут и отдых, и лекарства для человека, который ближе к природе. Если ловится, то ловится. Не ловится, все равно приятно побыть на природе, так пообщаться. Люди туда тоже приезжают. Стаўленне да браканьерства ва Владимира Викторенко однозначно адмоўнае. Приезжал раньше, спиннинг закидываешь, то телевизор вытащишь, то там еще что-нибудь. Ну, такое бывает, что запутанные лески, еще что-нибудь, то вытаскиваешь на берег, порежешь, выкидываешь туда или сжигаешь, чтобы специально не оставалось, не путалось. Супрацоўнікі Брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету звяртаюцца да ўсіх неабыякавых людзей. Па заўважаных фактах браканьерства адразу паведамляць у інспекцыю з указаннем месца, дзе гэта адбываецца. Юрый Петур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».